Жыццё як мазаіка складаецца з мноства падзей. Яны могуць быць бляклымі і незаўважнымі, і тады малюнак атрымаецца звычайным, а могуць іграць усімі фарбамі, створанымі прыродай, і тады атрымаецца сапраўдная карціна. Беларускі рэспубліканскі тэатр юнага гледача запрашае ўсіх у казачнае падарожжа. Сіняя птушка Марыса Метэрлінка ў промнях чароўнага святла пакружыла над сцэнай і няўлоўнай марай пра шчасце знікла ў краіне сноў і казак. Спектакль па філасофскай казцы знакамітага сімваліста паставіў рэжысёр Уладзімір Савіцкі. Падарожжа брата і сястры Тільтіля і Мітіль па птушку шчасця прадэманстравала публіцы ўсе магчымасці абноўленай сцэны тэатра. Пад ігру святла з-пад зямлі узнімаюцца і круцяцца платформы. Дзіўныя спецэфекты зрабілі казку па-сапраўднаму чароўнай і займальнай. Гледачам заставалася толькі рухацца за фантазіяй мастакоў, разам з героямі пранікаючы ў душы рэчаў. І хвалююча, і трохі трывожна, і напоўнена надзеямі і марамі. Вядома, пастаноўшчыкам хацелася б, каб дзеці ў калейдаскопе прыгожых малюнкаў і цікавых персанажаў, якіх сустрэнеш далёка не ў кожнай казцы, зразумелі галоўнае, тое, што шчасце ў прыгажосці, ў каханні, ў блізкіх нам людзях і самых простых рэчах. Што ніякія пузатыя радасці не могуць параўнацца з сапраўднай матчынай любоўю, і ніякія страхі не схаваюць ад трапяткага сэрца шлях да дабра. Шчасце нельга пасадзіць у клетку, але яно з намі кожны момант, калі мы гатовыя да таго, каб адкрыць сваё сэрца. І тэатр дапамагае нам быць шчаслівымі. Старанна і таленавіта выбірайце ўражанні. Жыццё гэта палатно, створанае вашымі рукамі. Адпачывайце культурна.